Шчыра вітаю вас, даражэнькія. І сёння з вами мы зноў выжываем у Вільні шляхам прыгатавання таннай, але недрэннай ежы з такіх жа танных прадуктаў. І я вырашыў, што надышоў час зрабіць што-небудзь больш складанае, чым вараная сасіска. І таму сёння мы будзем гатаваць капусту са свежай капусты. Итак, для гэтага смачнага супчыку мы з вами возьмем супавы набор, абглоданыя курыныя грудкі, канешне, капуста, бульба, морква, цыбуля, некалькі зубкоў часніку, таматная паста замест дарагіх памідораў, а так сама крыху алея, каб смажыць усё, што трэба, і розныя спецыі. Соль, перец, лаўрушка, ды крыху цукру. Вось і ўсё. Я ўзяў на сябе смеласць усё гэта адразу падрыхтаваць і пачысціць, бо спадзяюся, як чысціць бульбу і моркву вы ўжо ведаеце з маіх папярэдніх ролікаў. А калі не, то хуценька паглядзіце. Пачынаем. Па-першае, ставім варыцца нашыя грудкі. Раю крыху прамыць іх. Все, заливаем водой. И на огонь. Хвілін 30-40 гэта будзе ўсё варыцца. А пакуль займемся астатнімі інгрэдыентамі. І крышачку. На жаль, у мяне няма падыходзячай для гэтага рондаля. Ну, гэта не важна. А гэтым часам рэжам цыбулю. Дадаем алей и отправляем цибулю на сковороду. Так, калі ўвесь гэты цуд закіпеў, здымаем всю пену, эту непрыемную. Ну, ось і пакідаем яшчэ хвілін на 30. Трэм моркву. И так само на сковороду. Перемешиваем и смажем, покуль цибуля не стане празрыстай. И крыху гэта ўсё не абсмажыцца. А гэтым часам рэжам бульбу кубиками. І таксама шинкуем капусту. Пакуль я ўсё наразаў, тут ужо абсмажылася цыбулька з морквай, дадаем сюды томатной пасты. Некалькі лыжак, не ведаю, што за яна. Некая жиденькая. Дадам ось так, 5 з паловай. Файна. Перемешиваем усё. И даем крыху потомиться на маленьком огні. А тым часам даварыўся наш бульёнчык, падаецца. Так, паглядзім. Добра. Вымаем курыцу
на талерку, потым будем яе разбирать на мясо. Ой, якія кавалкі смачныя. Файна, яшчэ один кавалачак. Вось. Ну, які жирны бульончик атрымаўся. Клёва. І адразу ж можна засыпаць у яго нашу бульбу і варыць да гатоўнасці хвілін 15-20. Так, агеньчик крыху поболей. Перад тым, як абдзіраць мяса з костак, мыйце руки перад і зад. Такая доўгая, але ж даволі смачная справа. Можна абгладаць косткі. Так, тут нейкі коцік лезе ў камеру, ідзі сюды, коцік. О, дзе ён там? Не бачна, як і мяне. О, вось і котка. На мяска прыйшоў. Все, котка, не замінай. Вось падаецца амаль і ўсё. Астатняе абгладаю потым. Ну ўсё. Бульба зварылася. Галоўны этап. Дадаем у нашы шчы капусту. Шчы. Усё ж таки я беру расейскае слово шчы. У капусту дадаем. Угу. Так, павялічваем агеньчик. Ось так. Добра. О, поўны рондаль. Так. Нашу зажарочку. И каша атрымліваецца. Все будет добра. Так, упихиваем туды лаўрушку. И давайте все перемешаем. Перемешаем. Не хвалюйтеся, потым капуста уся уварится. Вельмі моцно уварится. Так. Зараз самый час посолить. И яшчэ крыху. Не пераборшчвайце, дасаліць заўсёды можна потым. Крыху перчыку. Таксама не шмат. І яшчэ раз усё перамяшаем. І зноў мне відэо спынілася чамусьці ў самы адказны этап, калі я дадаваў лыжку чайную цукру. Ну нічога, зараз кажу вам аб гэтым. Дадайце чайную лыжку цукру. Вось. Яшчэ раз усё перамешваем, перамешваем. Все. І пакідаем таміцца нашу капустку прыкладна на гадзіну. Канешне, пасля таго, як закіпіць, агеньчык паменшыце. Так, калі б была старая капуста, то можна і 1,5 гадзіны тады даць. Як усё гэта закіпіць, дадайце мяска, якое мы абадралі з нашай курыцы. Зноў перамяшайце. Нажорыстыя будуць шчы. Капуста будзе нажорыстай. Пастаўце самы маленькі агеньчык і пакіньце таміцца на гадзіну. Ну вось! Толькі паглядзіце, якая прыгажосць. Наша капуста атрымалася наварыстай, нажорыстай. І вельмі смачнай, я спадзяюся. Так, вырубаем. А зараз мы будем яе разліваць па талерках і дададзім крыху часніку ды кропу. І, канешне, смятанку.
Смачно їсти. Будем їсти разом з коткою. Не мяне їсти. Мяне не ешь. Ешь капусту. Добро? Да, я сам покаштую. Гэта вельмі смачна. Зараз я покормлю цябе. І пакуль мы будем есці, я думаю, што я развітаюся з вами. А калі я дапамог вам сваімі відэа зэканоміць крыху грошаў, ці вам яны проста падабаюцца, то ставце лайки, подписывайтеся і, мабыць, подписывайтеся на мой Patreon. Пакуль!